польские каски и поданни. Чорний нячистик. Давним-давно, а може й не так давно, за горами, за лясами, а може недзе недалёка, на вялікіх балотах у вёсках мясцовыя нячысцікі, як звычайна, заканчвалі свае начныя свавольствы. Бо з першым промнем сонца, так-так, і са спевам пеўня... Я неяк раптам хачу стому. Нячыстікі слізкія, нячыстікі кудлатыя, ідзіце спаць, сонца ўстае над светам, і да часу, пакуль яно за ваду не сядзе, спіце спакойна ва ўтульным балоце. А ты, чорны нячыстік, чаму спаць не ідзеш? Я вось думаю яшчэ трошкі папрацаваць, напалохаць каго ці яшчэ што. Уначы гэта справа лёгкая, а вось у дзень. Ну, ліха яго ведае, да чаго гэта прывядзе. Я іду спаць. Межу, хоч. Мож мой, ходи поеш да адпачні. Сіл набярэся. Яшчэ не час адпачываць. На гэтым нашым полі растуць толькі камяні, нібы нячысцік нейкі іх падкідае. Гэй, птушка, не чапай гэта. Паглядзі, як цяжка ён працуе. Нельга так. Паклади назад. Гэй, кот, нават не думай гэтага піць. Паглядзі, небарака падае ад стомы, як табе не сорамна. Ай-ой. Голодному і мой сухі хлеб ласункам быў. Няхай яму на здароўе будзе. Якая брыда. Скуль тут столькі малака? Хто вылез з багна без майго дазволу? Гэта чорнаму не спалася ў дзень. О, не. Ён нашкодзіў гэтаму небараку. Гэтым разам я яго пакараю. Ха-ха!
А вось ты где, братья. Тобе больше нема над кем жартовать, да еще в белый день. У додаток ты забруджваешь болото, и что мне с тобой робить? Подвесить за хвост. Заказытать. Высушите. Высушить. Так, так. Просыпайся. Шановное господарство, так нельга. Коллеги, спынитесь. Тихо. Тихо! Тихо! Я ведаю, як его покарать. Чорный нячистик буде працаваць на мужика так доўга, пакуль той не перастане быць бедным. Але ж калі мужик цяпер бедны, дык ён заўсёды бедный будзе. Цудоўна! Пажыццёвая кара за бессонніцу! Эй, чорный! Чаго табе? Шеф мяне прыслаў даць табе гэта. А што гэта? Нешта чорнае, шеф сказаў, каб ты гэта выпіў. Я забыў табе сказаць, гэта мікстура для працавітасці. І гэта конская доза. Я ніколі не памятаў закляццяў. Як там было? Фокус-покус, барокус. Фокус-покус, парокус. Фокус-покус, тиранозаур. Не, нешта тут не так. А можа фокус-покус, барокус? Прабачце. Добрый день. Да ваших паслугаў. Я ару, саджаю, сею, збіраю, нашу, кашуды паліваю. Мяне завуць чорны парабак. У нас няма грошай на парабка. Ужо шмат гадоў зямля не родзіць. У торбе для грошай дзіркі, а ў меху для мукі мышы. Я магу працаваць за дах над галавою. Сапраўды? Так, глядзіце, які я дужы. Хопіць, хопіць. Бо і дахам над галавой табе не змагу адплаціць. Хадзім у поле, чорны парабак. Пабачыш, што цябе чакае. Не веру своим вачам. Я цяпер не бедны. Дякуй табе, чорны парабак. Ты працаваў за траіх. Сіл не ашчаджаў. Я спякла для цябе хлеб, да зрабіла сыр. Цябе, бадай, чакае доўгая дарога. Не, тут недалёка ёсць балоты, а за імі ляжыць дарога, якая і вядзе да майго дому. Калі ты ўрэшце перастанеш расчульвацца ад гэтага краявіду. Каго там ліха да нас нясе? А вы казалі, шмат часу трэба.
Чорний нечистик ви у власній лихої особі. Коли ти вже тут, дик, може, долучишся до нас. Але ви тільки вночі, сам відаєш. Але ж чорному подобається на чужому полі, де ще у білий день. Працювати. А ви що сидите? Ночь прийшла за працю, бо я вам руки-ноги повикручую. Чорний? Ти куди зник? Це ж ти, ти вислав мене служити. Служити мужику у якості покарання. Немагчимо, напевно, у мене був дренний настрой. У тебе увогуле не було настрою. Ну тоді все зрозуміло. Зрозуміло. Я гетульки часово був гідко працавітий. Добриди добрий, а гідко услужливий. Був ти устав з лєвого щупальця? Йость. Капризи у тебе йость, гета мені зрозуміло. Я придумав, як тебе гета компенсувати. Шефе, жовтий напилянутий. Здається, блакитний. А може і блакитний? Почастуй я мужика напоєм лянотий, году не пройде, як йон знов буде бідний. Хвилинку, але тоді я знов буду злодій, і на чорта мені гета. Я вельми рады, что ты знов з нами. Нам тебе не хапало. Гэта не чакана, але так само рады, вельми рады. Сок ягодовый. Чарничный сок, смачный. Подчелкуемся, да пойдем у поле. За ураджай. За ураджай. Прабаце, можно мне чёрных на ту хвилинку? С тем паном тутай. Слухай, яка справа? Я переплутав бутельки, замість напою лянути дав тобі сок забуття. А ми що, знайомі? Ось дик лихо, я спізнився. Ось так чорний парабок застався у мужика. Ён адчуваў сябе тут лепей, чым у балоце. Да апроч таго, вы ж самі ведаеце, ён ніколі не любіў спаць у дзень.